Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Спытайся ў даўніх часоў, які былі перад табою ад таго дня, калі Бог стварыў чалавека на зямлі, ад аднаго краю нябёсаў аж да другога. Ці было некалі штосьці такое вялікае, як гэта, і ці было вядома штосьці падобнае? Ці чуў народ голас Божы, які гаварыў з агня, як ты чуў, і застаўся жывы? Або ці спрабаваў некалі Бог прыйсці і выбраць сабе народа паміж іншага народу праз выпрабаванні, знакі і цуды, і вайну моцнай рукою і ўзнятым плячом, і праз чыны страшныя, праз усё тое, што зрабіў для вас Господ, Бог ваш, перад вашымі вачыма ў Егіпце. Таму ведай цяпер і захоўвай у сэрцы сваім, што Господ ёсць Богам на небе ў вышыні і на зямлі ўнізе, і няма іншага. Захоўвай яго пастановы і яго запаведзі, што я наказваю табе сёння, каб добра было табе і тваім сынам пасля цябе, каб доўгі быў твой век на зямлі, якую на ўсе дні дае табе Господ, твой Бог». Гэта Слова Божае. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, усе, каго вядзе Дух Божы, гэта сыны Божыя. Бо вы не прынялі духа няволі, каб зноў баяцца, але прынялі духа ўсынаўлення, у якім мы клічам «Абба, Ойча». Гэты самы дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя. А калі дзеці, то і спадкаемцы. Спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Христом, калі толькі мы церпім разам з ім, каб разам з ім і ўславіцца. Гэта Слова Божае. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Ісус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Ісус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Гэта Слова Пана. Дарагія браты, сёстры, сябры! Урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы, якую мы адзначаем у гэту нядзелю, нагадвае нам пра нашу веру, веру ў адзінага ў трох асобах Бога. Не можа звацца хрысціянінам той, хто не падзяляе гэтай веры, той, хто не вызнае Тройцу, Айца, Сына і Святога Духа. Між тым лёгка заўважыць, што такога слова, такога тэалагічнага тэрміну ў Святым Пісанні у Бібліі няма. Сённяшні фрагмент Евангелля утрымлівае адзіны верш Бібліі, дзе разам узгадваюцца Айцец, Сын і Святы Дух. Аднак Тройца – гэта больш, чым проста пастаўленыя ў радок пералічаныя імёны трох асобаў. Паспрабуем жа даць акрэсленне. Тройца, ад грэцкага агіатрыяда ці ад лацінскага трінітас, гэта тэалагічнае паняцце, якое адлюстроўвае хрысціянскае навучанне аб трыадзінстве адзінага Бога. Дык адкуль нам вядома, што Бог адзіны ў трох асобах? Адкуль узялося такое навучанне?
Трынітарнае бачанне Бога прысутнае ў хрысціянскім навучанні ад самога пачатку хрысціянства. А бярэцца гэтае бачанне з рэфлексіі над асобай Ісуса Хрыста. Першыя паслядоўнікі Господа задавалі сабе пытанні: што азначае, што Ісус быў Сынам Божым? Што азначае тое, што Ён казаў «Я і Айцец адно», або што азначае «Той, хто бачыў мяне, бачыў і Айца». Вось жа разнастайныя фрагменты Евангелля апісваюць узаемаадносіны паміж Айцом, Сынам і Святым Духам. Айцы Першага сусветнага сабору ў 325 годзе, разважаючы над узаемаадносінамі трох асобаў, узаемаадносінамі, якія прыадчыняе нам Христос, адкінулі арыянскую гарэзію, якая навучала, што Ісус быў толькі чалавекам, ды сцвердзіла пастулат аб адзінасутнасці Сына Айцу, ды аб прадвечным нараджэнні Сына. Усё гэта навучанне знайшло адлюстраванне ў першай версіі сімвала веры, які і быў прыняты на гэтым першым саборы хрысціянскай царквы. Якую выснову мы можам зрабіць з гэтай гісторыі? Напэўна, першая выснова – гэта тое, што нам трэба памятаць, што Біблія – гэта кніга каталіцкай царквы, і таму толькі каталіцкая царква можа беспамылкова навучаць пра Бога і тлумачыць беспамылкова Святое Пісанне. Другая ж выснова вынікае са слоў Хрыста: «Дык ідзіце і навучайце, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». Уласна гэтымі словамі Ісус пасылае нас на місію. Кожны з нас пакліканы дзяліцца Христом і Яго навучаннем са сваімі бліжнімі. Перадусім са сваёй сям'ёй, а потым са сваімі сябрамі і знаёмымі. Гэта не заўсёды лёгкая справа. Тэма місіі магла бы стаць тэмай асобных разважанняў, а гэтае ж разважанне я хацеў бы падсумаваць вершам Евангелля, які можа стаць ключом для зразумення нашага місійнага паклікання. «Бо ад паўнаты сэрца і вусны гавораць». Канец цытаты. З вамі ж быў отец Андрей Буйніч. Жадаю всім нам благословенной и мирной недели.